Добрый день. У эфире программа «Без гальштуков». Сегодня с вами я, Вячеслав Ракицкий. И сегодня мы поговорим про солидарность людей мастацтва с украинским народом у ихном змагании супраць российской оккупации. Солидарность выказывается у самых розных формах, ад открытых петыцыяў, заяваў да напісання да непасрэдных выступаў на Майдане, напісання адмысловых вершаў, песен, стварэння відэакліпаў. Тым самым творцы ў розных краінах света дэманструюць і сваю грамадзянскую пазіцыю. Чаму людзі, змагары чакаюць перадусім падтрымкі ад дзеячаў літаратуры і мастацтва? Маральныя аўтарытэты ці тут нешта іншае? Чаму такі слабы голас беларускіх творцаў у падтрымку Украіны? І ці скажуць калі-небудзь расейцы, беларусы расейцам, гэтаксама як літувійскія артысты, «Никогда мы не будем братьями». Моими гостями у телестудии «Радио Свобода» без гальштуков сегодня зорки белорусской рок-музыки Зміцер Войцюшкевич и Александр Помидоров. Добрый день. Добрый. Як кажуць, сяброў паводле няшчасця ў не зусім недалёкім мінулым з літоўцаў, давайте пачнем нашу размову. Гітам апошніх дзён у інтэрнэце стала песня, якую выканалі літоўскія музыкі «Никогда мы не будем братьями» на словы украінскай паэткі Анастасіі Дмітрук. Каля паўмільёна чалавек паглядзелі гэты кліп цягам першых 3 дзён. Давайте зараз і мы разам яго паглядзім. Вы себя крестили старшими, нам вы младшими, да не вашими. Вас так много жаль, безликие, вы огромные. Вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь. Воля слова вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание золота, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас сердце кровь горячая, что ж вы нам? Глаза бесстрашные, без оружия, мы опасные, повзрослели и стали смелыми. Все у снайпера под прицелами. Нас коты на колени ставили, мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей ласка, ваши каментары. Ці мае гэта песня сэнс, як скажем, акцыя? Зміцер.
Ну, любая песня, якая мае эмацыянальную некую такую падмурак, то, конечно, мае сэнс. Таму што першае, все ж таки, я не думаю, што вось, прычына першая для того, каб была песня прыдумала, былі, напрыклад, грошы, ці нейкія матэрыяльныя, там, а просто эмацыянальныя, вось такі развага пра вось суседства, добрасуседства, што такое Украина, что такое Литва в этом контексте, геополитика, калі хочете, ну и культура. А культура уже как бы так эмоциональная. Частка тому, я лічу, что вось эффект ёсць, слабы ён ці моцны, гэта ўжо пытанне да таленту выканаўцаў, творчасці, там, тэкста, моцнасці і так далей. Што вас зачапіла ў гэтай песні? Што ў гэтай песні? Проста крыўда літоўцаў ці нешта большае? Калі казаць пра песню, уласна, ці там відэашэраг, ці гэта я не магу лічыць нечым выбітным ці прыдатным ці нейкай праявай, ну, карацей, каштоўным з мастацкага погляду. Што тычыцца верша, ну, окей, паэт, этот чалавек, гэта эмоцыя, і ён мае права выказаць, ну, дарэчы, уласцівасці верша таксама яны даволі спрэчныя. А песня, где спевается с тужливым литовским акцентом про «никогда мы не будем братьями», и весь мелодичный... Продираешься до акцента. Я не продираюся, я просто... Яны дарэмна гэта рабілі? Ну, вы мяне прабачце, яно накіравана, напрыклад, супраць Расіі, а увесь характар музычнай песні гэта нешта паміж Любэ і ДДТ Юрыем Шевчуком, ці апошнім альбомам Лепса. Ну, можа, для таго, каб пачулі ў той жа Расіі таксама. Гэта сумна, гэта не цікава. Гэта можа быць у літоўцаў такі чарговая падстава, ведаеце, плюнуть со спины на паліто, вось у гэтым выпадку. Ну, я так гэта ўспрынял. Мне гэтая песня, ну, не падабалася па шмат якіму шэрагу. Ну, добра, увогуле пра саму песню, гэта абсолютно дарэмная ініцыятыва? Не, яна нармальная, гэта ініцыятыва, яна можа быць на месцы, але просто, ну, у мяне вось такое склалося. Я не лічу, што, я уже казаў пра тое, што это эмацыянальна некая, паэт напісаў верш. Хтосьці у Літве, напрыклад, ці вот у Грузіі напісалі пра гэта ці на гэту тэму. Просто зараз у паветры там ад сеці ды простых душ ці там у тэлевізарах левых, правых, якіх-кольвек вітае вось гэтая думка братства, здрада, вот, напрыклад, брацкая, што гэта такое. І я лічу, што гэта натуральна пра гэта праспяваць песню. Таленавіта ці не таленавіта, які быў відеашэраг ці яшчэ нешта там, гэта ўжо справа другая. У паветры гэта ёсціка, і ад гэтага нікуды не дзецца. І я боюся, што гэта песня яшчэ такая, сказаць, такі страх за то, што, не дай Бог, можа здарыцца яшчэ горшае. Вось так. Вось вы як бы, калі ласка, нешта хочаце сказаць. Разумееце, Прыбалтыка, яна, на шчасце, значна раней адарвалася ад усіх гэтых сентэнцый. Яна і карацей знаходзілася ў тым, што завецца пад кіраўніцтвам вялікага расійскага брата, малыя братэрскія народы, і яна раней адарвалася. То бок, калі б, можа быць, мы пайшлі гэтым самым шляхам і пайшлі праз тое, праз што зараз праходзіць Украіна, хаця пра гэта можна яшчэ пазней казаць. Добра, праз тое, пра што прайшлі краіны Балты. Можа быць, зараз у нас была б іншая рэч. Просто зараз, ведаеце, прастора для спекуляцый на тэме вось гэта уздымаючыся ізноў расійскае вось главенства і верхавенства над іншымі народамі, нібыта славянскімі. Што тады можа зрабіць мастак? Таму што мастака перапаўняюць таксама эмоцыі, пазіцыі, гэтак далей. Мастакі многія не могуць бачыць, што адбываецца сёння ў краіне, льецца кроў, просто пад двурдушнасцю забіраецца частка краіны. Што можа зрабіць у гэтым сэнсе мастак? Мастак можа зрабіць, ну, тое, што у мяне зараз толькі адна карціна ў галаве. Вось што можа зрабіць мастак? Тое, што зрабіў Алесь Пушкін. Мастак мусіць маляваць карціны. Паэт мусіць пісаць словы. Музыка мусіць граць песні. Гэта ўжо будзе цалкам ідыёцкай сітуацыя і апошні край. І гэта апошняя мяжа, калі мастак, музыка ці паэт мусіць брацца за зброю. Алесь Пушкін, як мастак,
вось такі пагранічны, і ён трымаў у руках зброю, але Алесь Пушкін што ён мог зрабіць у такой сітуацыі? Ён маляваў карціну крывёю сваёй. Не зусім правильно казаць усім мастакам, давайте пісаць песні супраць там ворагаў ці за ворагаў. Вось, як бы. Справа ў тым, што большасць народу беларускага гэты кліп усё роўна не паглядзяць, украінскі ці літоўскі. Вось яны знаходзяцца у сваёй вось этой дачнай зараз падрыхтовачнай этой стадыі, там навоз, там рассада, электрычкі і так далей. І з гэтым мастак жыве ў Беларусі. Я, напрыклад, жыву ўжо даўно і не то, што прызвычаюся. Нават песні тыя, якія пішуцца пад кожныя там угодкі БНР, мой эмацыянальны нейкі такі парыў, яны дэмакратычным грамадствам успрымаюцца як, ну, скажем, такое дзінрыцтва ці вось такі патрыятызм. Полрапсанізм, як бы вось гэты патрыятызм, ён зараз дзіўным чынам успрымаецца левы, правы, правільны, чэсны, нячэсны, які-кольвек. Мы смяемся з патрыётаў, якія спяваюць «Мы першы бакал падымем па праву за белую Русь», хаця эта песня ўжо зараз не гучыць, таму што напісана Некляевым, але мы смяяліся, таму што наш патрыятызм, ён быў, ну, часнейшы, там, праўдзівейшы і так далей. Вось і з гэтым што рабіць таксама... А па першым кубку трэба паўтарыць. Вы гаворыце, беларускае грамадства схавалася на градках, на дачах і так далей. А вам не здаецца, што беларускія творцы таксама пахаваліся на тых самых дачах? Нават вы, рок-музыкі, 10-20 гадоў назад свой голас уздымалі, а цяпер... Сітуацыя вось якая. Сітуацыя вось у чым. Што мы можам напісаць яшчэ, калі мы ўсё написали, и мы працягваем гэта писать. Чаму? Что? Я мушу по новой написать песню про то, что адбываецца на Украине? Сердце, Саша. Прабачьте, про гэта песня уже ёсць. Яна выдадзена ў 11 годзе. Яна завецца радыё. Амаль, я просто з жахам глядзеў на тое, што адбывалася ў студзені і ў лютым у Киеве, і калі я просто, гэта было адчуванне. Бо у мяне ёсць нармальнае адчуванне, што ўсё, што адбываецца, напрыклад, у Расіі потым, яно спярша праходзіць абкатку на Беларусі. У нас тут такое поле для эксперыменту. І зусім не факт, што тое, што зараз адбываецца ва ўкраіне, ёсць вынікам проста стыхійнага злому планаў, і гэта нешта падобнае мусіла б адбывацца ў Беларусі. А тут просто, ведаеце, народ пайшоў на вуліцы і трэба было неяк вырашаць сітуацыю. І гэта яшчэ не гарантыя, што альбо ў гэтым годзе восень, альбо ў 15-м годзе такі самы сцэнар не будзе ізноў прадэманстраваны ў нас. Зразумела, але на тым жа Майдане людзі, змагары чакалі музыкаў, паэтаў, беларусы таксама былі на Майдане. Я памятаю, як той жа Некляев чытаў свой верш і так далей. Яны чакалі музыкаў. Значыць, музыкі павінны былі многія адгукнуцца і адгукаліся? Адгукаліся музыкі, безумоўна, але у сеціве я ўбачыў, што людзі, музыкі, калі ласка, вось нам патрэбна прыязджаць, усё. Я паслаў заяўку нейкую, каб прыехаць, але потым, калі пачалася рэальная страляніна і палілася нармальная рэальная кроў, тут ужо, прабачце, не да геройства, бо ўсё ж такі, калі ты творца і калі ты, ад твайго слова і ад твайго жыцця залежыць яшчэ нейкае жыццё. Па-першае, Украіна не такая маленькая краіна, там сваіх артыстаў, якія маглі бы там выказацца і выказваліся дастаткова, і беларусы таксама прымалі ўдзел. Падтрымка, салідарнасць Украіны там з фанатамі БТ, яна ёсць, і в прынцыпе кожны, хто ведае, хто такі Саша ці я, ці Вольскі, ведаюць, што мы адмарозкі з пункту гледжання падтрымаць, дэмакратыю в суседзях ці ў нас, і ёсць у нас погляды. Хтосьці кажа, што это некія празаходнія, там польскія погляды, калі ласка. Я лічу, што нармальныя погляды нармальных вольных музыкаў у той сітуацыі, якой зараз ёсць. Ці варта ўвесь час там ехаць, напрыклад, кудысьці, ваяваць за свабоду? Мне здаецца, што лепш ўсё-такі паспрабаваць змадэляваць неяк вось такі свабодны стан тут на Беларусі, пісаць песні пра вось патрыётаў, калі ёсць нагода. А скажыце, а як вот вы ставіцеся да акцыяў салідарнасці з беларускім змаганнем з дыктатурай, скажем, з тымі самымі канцэртамі у Варшаве, якраз гэтымі днямі будзе канцэрт у Варшаве, солидарная с Беларусью?
гэта патрэбна. Гэта таксама, як была патрэбная нейкая пазіцыя еўрапейская ці агульнасусветная ў дачыненні да стану, напрыклад, там нацыянальных меншасцяў, татарскіх, габрэйскіх, там, ці каго яшчэ у Савецкім Саюзе у 70-е ці ў 80-е гады. Гэта патрэбна, калі Савок не адпускаў Прыбалтыку. Гэта патрэбна, каб людзі ў свеце ведалі, што адбываецца, каб нейкім чынам даходзіла інфармацыя. Бо тое, што нам здаецца, інтэрнэт, свабода інфармацыі, прабачце, на Беларусі дагэтуль людзі карыстаюцца інтэрнэтам вельмі так бульбяна-гнездавым, бульбу. Квадратна-гнездавым. Так, квадратна-гнездавым. Я прыязджаю ў Бабруйск, граю канцэрт, там людзі вельмі здзівіліся і абурыліся, калі я там пачаў распавядаць, што Левон Вольскі, аказваецца, ўжо даўно не грае ў гурце НРМ. Я кажу, а што мы? Ну, ёсць у суседа інтэрнэт, я заходжу раз на тыдзень. Это что, нейкая стомленасць і грамадства, і творцаў? Ну, па-першае, мне здаецца, што ёсць стомленасць. Нічога не змяняецца, альбо змяняецца ў горшы бок. І ініцыятары там весь час мяняюцца вось гэтых там салідарнасці з Беларусай. Падтрымка мяняецца, медыйная ў тым ліку. Ёсць тэмы папулярныя, ёсць тэмы непапулярныя, скажам, не прыярытэтная. Зараз украінская тэма прыярытэтная. На жаль, гэта звязана яшчэ вось тэма салідарнасці з жорсткімі дзеяннямі ўлад, напрыклад, на Беларусі. Эміграцыя беларуская ускалыхваецца, яны забываюцца на працягу 5 год адзін пра аднаго, а калі пачынаюцца вось... На працягу 5? На працягу году, прабачце, нават меней. Не, 5 год праходзіць, яны там сустракаюцца там на нейкую, там, дай Бог, раз у год імпрэзу. І ўжо з гэтым акцэнтам пачынаюць размовы. Справа не в акцэнтах, другі раз ты ты маеш праблемы з акцэнтамі. Ну, вось... Што нам рабіць? Я не лічу, што мы павінны так наракаць альбо чакаць, што вот яны там урэшце беларуская тэма. Зноў-такі тут на месцы рабіць нейкія банальныя свае адкрыцці, абеларушваць сваю там тэму, там шансон, хіп-хоп, як гэта робіць Саша, выдатна і не то. Ну, прабач, калі ласка, што... Я недавно паслухаў вот эту скрыпку вашу, і мне... То есть я б, напрыклад, яшчэ раз бы я паслухаў бы ў канцэртным выкананні. Где народный альбом? Где? Я как раз хотел задать это питание. Где народный альбом? Где я народился тут? Что, музыки все разошлись по своих хатах и не можете зараз разом супольно нечто заспевать? Я думаю, что и народный альбом, и я народился тут, магчыма, только у стане, калі будут дозволены концерты. Все ж таки, калі это подпольный концерт где-нибудь у лесе, калі ласка, можно. Но зараз пытанне, як памірыць там... По-моему, не так просто было с Павловым. Я народился тут, потому что... Нет, тады была, оказывается, демократия. Нет, тады мы записывались, я народился тут на студии белорусского телебачения. И мы ногами, в принципе, открывали двери там и проходили, имели пропуски, никто там, как бы, нас там на то, как оказывается, час... Но вы же не будете отмаўлять, что сегодня белорусский рок пайшоў адышоў ад палітыкі. Гэта нармальна, гэта ўжо не першы раз адбываецца з беларускім рокам. Такая сітуацыя ўжо была, бо на самом пачатку вось развіцця рок-руху беларускага ад сярэдзіны 80-х, даволі шмат было палітычных рэчаў, сацыяльных, так скажам. Потым у пэўны момант стаміліся людзі ад сацыяльных тэмаў, да таго ж прапал галоўны вораг. Знік нібыта, знік Савецкі Саюз, камуністычная партыя, і ўсё, змагацца стала няма з чым. Гэта адна з вялікіх праблем, яна тычыць не толькі беларускага рока, але ўсяго увогуле пратэснага руху творчага ў Савецкім Саюзе. Усё, галоўны вораг знік. З чым бароцца? З чым змагацца? І вось, у Беларусі няма з чым і з кім змагацца. У выніку шмат хто з людзей, якія проста з нагоды нейкай камерцыйнай актуальнасці да гэтага прыйшлі ці прыстасаваліся, яны і зніклі. Іх няма. Перад творцамі сапраўднымі ўзніклі праблемы, што рабіць. Насамрэч, калі ты ўсё жыццё пісаў нейкія сацыяльныя тэксты, а тут зараз усё. У тебя нармальнае жыццё. Грошы, гара, машына, ўсё. Бесканфліктнага жыцця не бывае.
немагчыма бесканфліктнае існаванне. Рок без канфлікту бывае? Таксама ён немагчымы. І у пэўны момант Саша, атрымліваецца, мяне забараняюць, і значыць я тады маю натхненне. У мяне ёсць вораг, ці ёсць праблема, якую трэба вырашаць, я мушу её вырашаць. Гэта з пазіцыі Валерыі Навадворскай. А я хочу просто правесці, скончыць эту тэму, бо ў 90-е гады пачалі з'яўляцца новыя групы, якія пачалі спяваць не пра там сацыялку, не пра там нешта, а яны пачалі спяваць пра нармальныя чалавечыя нейкія стасункі, адносіны. І вось тады ўзнік нейкі, так скажем, рэнесанс беларускага рока, з'явіліся новыя гурты. Іншая справа, што гэта ўсё ператварылася, што з гэтых новых гуртоў яны таксама у багну гэтых пабытоўкі, як тое, што Дзіма кажа, трэба ж паехаць там пасеяць, трэба, значит, дачы, градкі, ўсё. Гэта жыццё. Пабытовае жыццё зараз яно, даволі моцна ўплывае на музыку. Я пашыру крыху тады это пытанне. Пару дзён таму на тэлеканале Белсат знаны польскі актор Даніэль Альбрыхскі заявіў літаральна наступнае. Больш за ўсё мяне расчаравала пазіцыя расійскіх артыстаў. Я б не змог цяпер з імі вітацца і абдымацца як калісьці. Цяпер гэта іншая Масква. Не ведаю, хто цяпер матэрыяльны аўтарытэт у Расіі. Высоцкага больш няма. Адштурхоўваючыся ад гэтага выказвання, ці сапраўды творца мусіць быць маральным аўтарытэтам? Чаму Украіна так падзяліла творцаў і ў той жа Расіі? І чаму беларускія творцы, я маю на ўвазе актораў тэатра, дзеячаў кіно, мастакоў, музыкаў, кампазітараў і гэтак далей, такія абыякавыя і маўчаць. Беларускае грамадства і беларускія творцы не падзеленыя. Даволі коротка, я хацеў бы пачуць вашу пазіцыю на это. Мне здаецца, ўсё ж такі грамадства беларускае таксама падзеленае. Тут канфлікты ідуць на сямейным узроўні. Мужик з жонкай там разводзяцца, ці маці адракаецца ад сына, таму што сын сядзіць у Фейсбуку, а маці там глядзіць БТ, там ці РТР, ці што яшчэ коле. І я думаю, тое самае адбываецца з артыстамі. Другое пытанне, што натуральна, што тыя, хто пры тэатрах, пры кінастудыях, пры, не ведаю, нейкай зарплаце, яны адкрыта баяцца. Добра, чаму ў Маскве тэатр Моссавета ніхто не падпісаў, тэатр Современник не падпісаў, а МХАТ на чале з Табаковым подписал у падтрымку Путина. Это ж не той МХАТ. Нет, давайте я скажу на пытанне маральных аўтарытэтаў, потому что тут якраз з тэатрамі вы больш ведаеце. Я думаю, што натуральна, што патрэбны маральны аўтарытэт. І хто ў Маскве зараз маральны аўтарытэт? Стас Михайлов, ці Грыша Лепс, ці вось нейкі пісьменнік, там гэта таксама там пытанне. І на Беларусі таксама патрэбен там музычны. Мне здавалася, што пасля смерці Мулявіна гэтым аўтарытэтам мог бы стаць там Ярмоленко, Анатоль. Але так здавалася, як бы ён мог бы звязваць традыцыі савецкага і пераносіць іх, значыць, не ўсё самае кепскае было звязана з савецкім перыядам. Напрыклад, ёсць такая тэза. Асацыяцыя з іншым выказваннем. Но тым не менш, не стала, Саша. Вось як бы Барадулін памёр зараз, і вось у прасторы культурных дзеячоў такіх аўтарытэтаў не шмат. Так і будзем лічыць, хто пайшоў, і што няма у нас аўтарытэтаў. Быкаў пайшоў, не стала аўтарытэтаў. Барадулін пайшоў, не стала аўтарытэтаў. Давайте дачакаемся, як пойдзе Войцюшкевич, Вольскі, Памідоров, і надалей будзем сидзець. Не стала аўтарытэтаў. Ракіцкі пайшоў, не стала аўтарытэтаў. Памідору можа быць маральным аўтарытэтам, да яго могуць паслухаць. Любы артыст, які піша, які выконвае, які выходзіць публічна, выказвае нейкую гісторыю, распавядае, яна ўсё роўна, яна ў сабе заключае нейкую мараль, ці так? І у любым выпадку артыст заўсёды ёсць маральным аўтарытэтам. Ці то Войцюшкевич, ці то Александр Саладуха, Кірчук, Олег Георгиевич Хоменко, прабачце. Вось чаму вось Хоменко акурат спалучае усе. Вось гэта маральны аўтарытэт. Які ён аўтарытэт? Я хочу вам задаць артыст заўсёды маральны аўтарытэт, разумееце,
для пэўнай аўдыторыі наступае, можа быць, нейкі момант, калі ён становіцца, калі аўдыторыя гэта пашыраецца і глобалізуецца сама. Ведаеце, калі некаторыя якасці артыста ці творца, яны проста непераканальныя ўжо. Яны проста як ісціна існуюць. І вось тады узнікае той самы феномен маральнага аўтарытэта ці сумлення нацыі. Заяву зрабіў у свой час Міхалок. І паглядзіце, як вырасла яго папулярнасць таксама нейкім чынам, і як мне падаецца яму заяву адносна Лукашэнкі, гэтак далей. Вось тое ягоныя выступы пасля гэта. Бачыце, гэта ўсё кшталт папулізму. Вернемся да тых літоўцаў, з якіх пачалі перадачу. Яны заспявалі тое, што практычна бальшыня літоўцаў могуць услед за імі паўтарыць, і па сутнасці гэта тыя словы, якія лунаюць у паветры ў літоўскім грамадстве. Вы огромнистые, мы великие. Никогда мы не будем братьями. Ці могуць беларускія мастакі, артысты заспяваць нешта тое, што ўслед за імі паўторыць народ, і ці можна сказаць нешта, і ці скажуць увогуле беларусы тым жа рускім расейцам. Этот стон у нас песней зовется, цитуючы класіка расійская. Беларускі народ гэта спявае ўжо колькі год. Увесь час. І вось гэта вы агромныя, мы вялікія, гэта больш мае сэнс і права заспяваць акурат беларускі народ, а не тое, што зараз завецца Літвой. Але зараз мы пачнем ужо і на той бок, і на той бок. Ці заспяваюць беларусы «Никогда мы не будем братцамі». Я думаю, што у той ці ў іншай ступені, я як чалавек, які аказвае паслугі ў аграэкатурызме, беларус, гаспадар, ён заўсёды задае сабе такое самае пытанне. Як зрабіць так, чтоб яны паехалі? Там пакінулі грошы і... Паехалі ці прыехалі? Не, прыедуць, іх не надо там клікаць, яны самыя прыедуць. Мільён беларусаў на мільён расейцаў на Новы год, гэта досыць шмат для краіны такой невялікай. Вось, з грашыма. Но другое пытанне, трэба было, каб яны прыехалі і паехалі. І гэта ўсё схавана на нейкім іншым узроўні. І вось наша это сяброўства такое, ці памяркоўнасць, гэта мае, па-другому можа называцца, мы ніколі не будзем сябрамі. Зрэшты, вельмі хацелася быць сябрамі, братамі, вельмі хацелася. І тое, што зараз адбываецца вось на Ўкраіне з Расіяй, гэта, з майго пункту гледжання, гэта стагоддзя памяці людской, просто это не кніжкі па гісторыі, а гэта памяць людская, а яна, мне здаецца, даўжэйшая ўсё ж такі. І таму вось там якраз пытанне братства, яно ўжо закрытае. Ужо там, баюся, што гэтага братства ўжо доўга не наступіць. Вось крыху раней за тых жа літоўцаў грузінскія музыкі напісалі, знялі кліп у падтрымку Украіны, і песня называлася «We are Ukrainians, no matter who we are». Мы украінцы незалежна ад таго, кім мы ёсць. Вы згодны? Мы сёння усе украінцы. Мы можам адчуць агульную бяду, іх бяду як сваю. Вось тое, пра што праспявалі грузіны. Да жалю, гэта тое, што з намі адбываецца, і гэта тое, што нам, да жалю, можа з намі адбыцца. Таму, безумоўна, я, напрыклад, калі бачу ўсё, што адбываецца нажыву ў Кіеве, я быў проста... шмат мне... Я думаю, што самі ведаеце, хто зараз украінец. Не, а вы, Зміцер? Я, конечно, потому что я переживаю. Я бы вельми не хотел, я бы хотел бы... Вы украинец? Я в этом сенсе так. Я бы вельми хотел, как приезжали в гости. И просто приезжали в гости. И мы ездили в гости. Дзякуй вялікі вам за размову. Думаю, што менавіта вось гэтай песні «Мы, украінцы, незалежна ад таго, хто мы», сёння перад той небяспекай, якая паўстала на гэтай частцы, цэнтральна-ўсходняй частцы Еўропы, мы завершым нашу перадачу. Мы развітваемся. Сёння з вами былі беларускія музыкі Александр Помидоров і Зміцер Войтюшкевич. Таксама я, Вячеслав Ракіцкі. Да пабачэння і We are Ukrainians, no matter who we are. I'm
the Ukrainian, the native of Kiev. And now I am on Maidan, on the central part of my city. People dying cause they can't be slaves. Everyone must be as one must be brave. All each other, my friends, tell to ourselves, it's time to stand together and together sing. Keep together, we all can win this war. Save the future and our mother world. Don't it take a government and a need us world? We just share